Потому что как мы будем погибать, если за нами ничего не будет, а за нами, еще раз подчеркиваю, семья. Віталь, чому він тлумачить, що коли щось здариться, що може здаритися? Ну, вони ж не хочуть війни, не хочуть війни. І він говорить про забезпечення сім'ї. Ну, я розумію, це звичайна риторика. Так, ми прокопотимося про вас, а ви бороните Білорусь. Але потім сама дивна штука, так? Гибель. Як нам погибати, коли там тил не забезпечений? Що це значить, по-твоєму? Ну, я б не давал такого супервеликого значения, бо все життя Лукашенко, ось, з одного боку, це можна назвати діалектика, так, коли говорить одно інше, з іншого боку, це можна іншим нехорошим словом назвати шизофренія, так, в одній голові. Коли обов'язково в одній промові спочатку ми за мир і мир буде, війни ніколи не буде, а з другого боку, мы все смиротники, памятаешь, такая заява была, альбо, як зараз, мы можем все померти. Но просто глядись на военных и думаю, вот я им зараз наговорил такого, что мир будет, что не хвалюйтесь, штось занадто не расслабиться. Давай-ка я, это же был такой поток свядомости. А давай-ка я скажу, что вы все-таки военные, вы повинны гинуть за країну, и лишний раз нагадаю вам, кто вы, вы давали присягу, вы повинны гинуть, калі вам краіна скажа. Не бачу я под гэтым неких таких глыбоких палітычных паставак. Гэта не тая сітуацыя, дзе ён прагаворваецца. То есть он з'ездзіў у Расію. Мы не ведаем, пра што яны размаўлялі з Пуцінам. Няма ніводнага фотаздымку, ніводнага відэазапісу. Потым ён паехаў у Кітай. Ну, ясна, што спачатку запланавалі паездку ў Кітай, на вось гэтую выпускны колей, так бы мовіць, да? І пад гэта была Расія. Аб'ехаў там палову ўсходняй паўднёвай Азіі, вярнуўся. І вось ён прыехаў з нейкімі думкамі адтуль. Ці гэта не та сітуацыя, дзе ён агучвае вось нейкія свае рэфлексіі, роздумы? Не? Я думаю, гэтыя страхі вайны, яны будуць, і можна сказаць нашаму грамадству, нашым гледачам, што так, гэтую тэму падабаецца вам ці не, мы вымушаны будзем абмяркоўваць як мінімум бліжэйшы час, бліжэйшыя месяцы. Пагроза вступлення Беларусі вайны, яна будзе, пакуль нешта кардынальна не зменіцца, пакуль існуюць усе падставы для гэтай, хаця сапраўды Украіна, як мы бачым апошнія заявы, як ты сказал ва ўступе, аслабіла гэтую сваю рэзкую рыторыку, але тыя стратэгічныя падставы нікуды не падзеліся. Тое, што Беларусь з'яўляецца саюзнікам Расіі, Беларусі знаходзяцца расійскія там і спецыялісты, і часткова войскі, і, магчыма, ядерная зброя, то, што беларуская вытворчасць працуе на расійскую ваенку, а беларускі бензін, асабліва на фоне таго, што зараз в Расіі праблемы з бензінам спраўна паступае ў Расію, все гэта падставы для такога напружання. Хаця зараз часова можа быць якраз вынік паездкі Лукашэнкі в Кітай. Мы не ведаем, што паўплывала на украінскую пазіцыю, чаму раптам адбылася такая дээскалацыя. Можа быць, і еўрапейцы, і кітайцы адначасова Кіеву сказалі, слухайте, нам другі фронт не толькі вам не патрэбны, но і нам не патрэбны. І Кіев часова прыглушыў рыторыку. Але вось тыя стратэгічныя праблемы, пра якія відавочныя, пра якія я сказал, нікуды не дзеліся, і таму пагроза, пакуль ідзе вайна паміж Расіяй і Украінай, пагроза вступлення Беларусі ў вайну будзе заставацца. Так, пагроза застаецца, бо вайна працягваецца, і пуцінскі рэжым застаецца ў Крэмлі. А вось тая заява Кірыла Буданова, про якую мы з тобой казалі, давайте паслухаем яе, бо она сведчыць пра тое, што змянілася рыторыка афіцыйнага Кіева. А Кірыла Буданова гэта не толькі генерал-майор і былы кіраўнік ГУР, але і, канешне, галава офісу Зеленскага. Даволі шчырая заява, паслухаем яе і абмяркуем. Я більш спокійно відношуся до питання Білорусі, і не треба нам робити ще одного ворога. Я не в тому сенсі, що ми самі щось там ескалюємо чи перебільшуємо. Ні. Але, в принципі, мати ще одного ворога і ще одну зону бойових дій нам точно не вигідно. Те, що вони нас почули, це дуже правильний крок. І треба сприймати його саме так. Лукашенко, я так розумію, дуже боїться не опинитися крайнім в цьому всьому замісі. Воно йому, очевидно, точно не потрібно нападати на Україну самому, правильно? Він боїться, що його змусять? Я навіть не розумію, для чого в теорії це могло бути йому потрібно. Угу. І, відповідно, станом на зараз... Війна з Україною для них крахом. Тому що з одного боку Росія, яка буде душити в братських обіймах і задушить в таких умовах до кінця. І вони це чудово знають. З іншого боку, Україна, яка просто може, щось може, скажімо так.
Ну, може, чимало. Я Вже про всі що і знають. кажу. Тобто, нема сенсу жодного. Відповідно, станом на зараз, на момент розмови, загроза якихось, я не кажу навіть тільки наступу на землю. Я її не бачу зараз. Наступу немає, і загалом якихось агресивних, чи недружніх, чи якихось ще дій з боку РБ поки не високо. Я ж вам кажу, не треба шукати, як створити собі ще одного ворога. Віталій, Кирило Буданов каже, яны нас почули і некалькі разоў, прынамсі 2 разы паўтарыў, што не трэба шукаць сабе ворага. У меня такое ўражанне складаецца, што дасведчаны разведчык і генерал-майор все-таки прагаварыўся, бо так он дзіўнавата адрэагаваў. Ён сказаў, што Украіна, ну вы не думаеце, што Украіна сама раней свядома эскалавала і перабольшвала ўзровень военнай пагрозы. Але вось менавіта эксперты, каментатары звярталі ўвагу, што аж чаму так Украіна эскалуе? Нічога ж няма. Вось як бы ты пракаментаваў гэтую заяву Кирилла Буданова? Ну, я бы так, што ёсць розныя палітычныя задачы, і яны дасягаюцца заявамі, і калі яны дасягаюцца, рыторыка мяняецца. Гэта в палітыцы абсолютна натуральна і заканамерна. І все 3, нават 3,5 гады Украіна якраз гаварыла так, як зараз сказаў Буданов, што ніякай пагрозы з боку Беларусі няма, што нам не трэба адкрыццё другого фронту на 1000 кіламетраў, нам гэта невыгадна і Беларусі. Все пачало мяняцца адпаведна, ну, недзе ў пачатку гэтага года, калі пайшлі рэзкія заявы і дзеянні Кіева. Ад заяваў да прыняцця там Ціхановскай Кіеве і гэтак далей. Чаму это пашло? Магчыма, Кіеў бачыў, што Менск сапраўды ўжо занадта ўцягваецца ў расійскія, скажем, абаронку, ў расійскія падрыхтоўкі, тыя ж рэтрансляторы. І Киев вырашыў, што проста ўжо нейкімі мірнай рыторыкай гэта не спыніць. Пачаў больш агрэсіўную рыторыку, што ну, мы можам і па-іншаму. Мы з вами 3,5 гады жылі, так сказаць, успрымалі, хоць вы і вораг, ну, як вораг, якой лепш, каб не ўмешваўся, успрымалі вашу пазіцыю, але вы неяк, кажа Киев Менску, неадэкватна трошкі наш мірны падыход успрынялі. А ведаеце, мы можам па-іншаму. І тут уже выйшаў больш баявы таварыш з заявамі пра 500 мішэняў у Беларусі, якія мы адразу можам накрыць. Ну і выглядае, што паводле гісторыі з гэтымі рэтрансляторамі да Менску дайшло, што яны могуць і па-іншаму. І Лукашенко загаварыў мірна спачатку, стаў выбачацца, стаў гаварыць, што мы не пагражаем. Ну і потым, адпаведна, Кіеў бачыць, што ў пэўным сэнсе, напэўна, дасягнулі сваіх мэтаў і в рытарычнай сферы, і в тым ліку в ваеннай сферы, калі прыняць тую версію, што трансляторы ўжо не працуюць. І кажа, ну да, мы зноў вернемся да старой палітыкі, што на самой справе вайна не патрэбна ні вам, ні нам. Так,